Пабыўка. Дробный снег марудна сыплецца, а я стаю ля пуні і гляджу на снег і на ўсё ў задуме. Яшчэ месяца няма, як вярнуўся дамоў, і вось зноў такое звычайнае нуднае жыццё, як быццам не было ані тых акопаў, ані той аперацыі, зноў нудна і нецікава. Прахапіўся ад задумы, агледзеўся пад белым снегавым смуткам і паціху пайшоў на вуліцу. Благі вецер з убогім скогатам ціснецца скрозь шчэлкі ў надворных будынках. Ціхім мычэннем жаляцца каровы, цягаючы сувалку з тых шчэпак, і болей ніякіх гукаў, а без перастанку круцяцца дробныя сняжынкі ў памутнеўшым ад вечара паветры, з-за рогу хаты прэцца гусцейшая замятуха. Няма чаго рабіць і няма куды ісці, ну што, ну куды? Узыходжу назад на падворак, ля павеці ўзяў сякеру, пакруціў у руках і паклаў назад. А буян раптам падхапіўся з належанага месца на санях, заківаў хвастом і з буйнаю ласкаю скокнуў на грудзі. А цябе, ваўкі! З усяго маху даў яму выспіткам пад бруха, а бедны сабака заікатаў каротка і сціх, а гледзячы на яго зрабілася сорамна, але не хацеў паддавацца. А, цябе, ваўкі, усцешыўся? З сенцаў паказалася маці, прыстояла ў дзвярах, гукнула: «Ча ты ўсё калееш на сцюжы? А ішоў бы ў хату, пагрэўся. А што табе? Прыйду». І здалося, што і яна паглядзела такімі ж скрыўджанымі вачмі, як буян, і яна зараз маўкліва схавалася за дзвярмі. Пайду да самусёвых, дзе зазвычай гуляюць у карты і так збіраюцца пасядзець. Па дарозе разганяю сваю прыкрую злосць, але ніякай цвёрдасці не маю. Думаю, што злосць такая таму, што маці стаіць уваччу, пакорная і няшчасная, а люблю яе, і шкода, што яна ў такіх растоптаных, калматых лапцях. І так трэба жыць усё жыццё і мучыцца немаведама на што. У самусёвых плавае шызы дым ад махоркі, у застоллі, у жупанах, і хто ў шапцы сядзіць колькі чалавек гульцоў, заняўшыся картамі, а на палу і на лаўках за грэбнямі бабы. Па нячыстай зашумечанай зямлі у холадзе поўзае галаногі саплівы замурзаны хлопчык і бавіцца сваімі цацкамі паленнямі. Рэдка, рэдка залучаеш да нас, галубок, вітае з-за печку вечна добрая і супакойная самусіха.
Хоць бы зманіў нам, што пра вайну, ласкава пажартаваў Самусь, запрашаючы бліжэй да столу. А то і не ведаем, як там нашы хлопчыкі ваююцца з праклятым германцам. А што ж я вам скажу? Вайна, ну, і вайна, стараюся быць ласкавым і звычайным, прыхінуўся к лаўцы, і не маю ніякай ахвоты гаманіць пра тое, што так далёка засталося ад мяне, як бы і не было у памяці зусім. Ці праўда гэта кажуць, што яны вочы нашым выкалваюць, нібы безуважна, але з пахаваную трывогою па мужу пытаецца самусёвая нявестка, хоць яе мужык і не на фронце яшчэ, а стаіць дзесь у Сібіры. Сам не бачыў, а бывае ўсяго. Так. Ад мала што плятуць бабы, адгукаецца за картамі Панаська Артямёнкаў, што заўсёды цэлае лета служыць дзе-небудзь пад паскам ці батраком, прыходзячы да бацькі толькі перад калядамі. І дзіўна мне, калі ён паспеў так вырасці, што і гаворыць ужо як вялікі. «Пажджы, пажджы, Панаська!» — ківае старою галавою Самусіха. «Пажджы, казалі, што і на цябе рыхтуе пісарабродку. Дык што, нячым я тут буду лаяцца? Штодня збратаваю, ды бульбу есці нішчымную? Ха! Там 2 разы на дні ялавічыны салдатам даюць!» — сказаў дзёрзка і адважна, ды неяк пачулася ў голасе, быццам збянтэжыўся хлапец, што гэтак гаворыць. «Пад'ясі, дзеткі, ці! Без ялавічыны ды на сваёй печы, то лепей, мой ты, Панаська!» Але яе словы толькі болей раздражнілі яго. «Дык што?» — і з злосцю хлэпнуў гэткі яшчэ блазнючок. «Карцінай!» «А чые карты?» — Трахім Цішчанок бурчыць на яго. «Ну ты не дужа, не сваім!» «Дык што? Гаршы не будзе! Праваліся яна тут наскрозь доння, свая печ!» Нецікава ў Самусёвых. Выходжу на вуліцу, зімовая ціша, замятуха, завеяныя, маўклівыя, з замёрзлымі малымі акенцамі хаткі, непрытульнасць і нуда. Ах! І тады ўздумаў на тых, што там, на пазіцыі, засталіся яшчэ, калі я паехаў, і вось цяпер у гэты самы момант сядзяць у сцюдзёных ямах, чакаючы з нецярплівасцю то раніцы, то вечара, то калі прыедзе кухня, то калі прывязуць хлеба. Шкода іх, шкода, бедныя, любыя. Але з самага споду душы вылязае тое, што мучыць тут, у даму, так. А думкі іхнія лятуць у гэты момант сюды, пад родныя стрэхі, на сваю цёплую печ, да гэтых шчаслівых ціхамірных дзён, дзе ёсць святло і цяпло ў хаце. Лятуць з поля смерці, з тых сцюдзёных ям, з бясконцага няшчасця дзён. Лятуць. Яны там цяпер толькі і думаюць аб гэтым, болей ні аб чым. Ну дык жа і няхай сядзяць, няхай калеюць, няхай, няхай. Зайшоў на двор, узяў пад павеццю рэзгіны і пайшоў на гумно. Адтуль з-пад варот кінуліся ў гору галубцы, але падбегшы ўбачыў, што на таку іх некалькі засталося.
вулькаюць, тапыраць ад холаду пер'ейка, перавальваюцца на чырвоненькіх, шызенькіх лапках, дзяўбуць зярняткі, убітыя цапамі ў ток. Ціхенька прасунуўся на ток, узяў ля стараны адну мятлу і другую і заткнуў дзіркі пад варотамі. Тады падняў лапату, схаваўся за саху і свіснуў на іх раптам з усяе сілы, аж задрыжэў. Пур-пур-пур-пур! Як людзі перад страхам замяталіся, пакінулі найлепшую яду і ў смяротнай тузе кінуліся пад вароты, біліся крылкамі, каб вылецець. Узяўся за вілкі, рабіць струшанку. Рухава і высока падкідаў салому і сена, чуў нейкую лёгкасць на сэрцы і запяяў паціху, а што далей, то дужэй. А ты скрыпка, іграй шыбка, а ты дудка, іграй жутка. Эх, перавозы ціхае мае маладосці. Гэтую песню пяюць у нас карагодам, пяюць прыгожа, і я заўсёды любіў яе. Цяпер пяяў не ўсю, а толькі гэтую зваротку, і не столькі зваротку, колькі прыпеў, што можна цягнуць яго як хочаш доўга, як хочаш у сэрцы. Эх, перавозы ціхае маладосці мае. Зрабіў струшанку, зваліў рэзгіны на плечы, замкнуў гумно і здаволены паплёўся з ножкаю дамоў. Ноч зімовая, цёмная, даўгая ноч спаўзае на зямлю, цішэе надвор'е, замятуха перастала і паваліў вялікімі густым хлопам снег, усё пабялела і пачысцела. І ў пуні, калі клаў сена пад драбінкі, а конь замінаў сваёю вялікаю конскаю галавою, з прагавітасцю і смакам хапаючы сена з рук, не ўзлаваўся на яго, абшчапіў тую галаву за гладкія санкі і прытуліўся да шыі. Канёк мой, гнядзенькі мой, усё добра будзе. А конь хрумстаў сена і трос вушамі. Калі прыйшоў у хату, святла яшчэ не запалілі, сам узяўся за лямпу і стаў шукаць серчыкі. Ніколі ў нас нічога не знойдзеш на сваім месцы. А яны, здаецца, пад чалеснікам ляжалі, абароніцца сваім сварліва-пакутным голасам нявестка. А ты, калі ведаеш дзе, дык узяла б ды сама запаліла, шклова хоць бы трошку пачысціла. Ці яго начысцішся, каб ты хоць раз яго чысціла. І мне шкода і прыкра. Яна тужыць па стахвану, а я з ёю няласкавы і грубы. Лямпа асвятліла скнарым святлом хату. Стол наш высокі і дрэнны, абы як пакрыты нячыстым абрусам. Зэдлік ківаецца на няроўных ножках. На акне, дзе пабіта шыба, змякла скомканая старая кофта. На лаўках валяюцца крошкі ад хлеба, дробнае рыззё і ўсякае шкумаццё. На падлозе насмечана і наліта валяюцца кійкі, стружкі, дзяціныя цацкі і брудныя шмёткі, як дзеці гулялі, так і засталося. На палу склычаныя і незасланыя пасцелі, а ўздоўж сцяны там усякая адзежа грудам навалена, як трапілася. А над дзвярмі на калках пара хамутоў, каб раменныя гужы на дварэ не замярзалі і не псаваліся, і вісячыя канцы заўсёды б'юць па шапцы на парозе, як быццам хто наўмысле іх адкідае. Ад дзяцінай люлькі і з печы, дзе сушацца абмочаныя сеннікі, цягне цяжкім смуродным духам. Цэбар з памыкамі, кадушка з лугам, абвязаная маміным фартухом і абсыпаная залою і попелам, ночвы з мукою і свіны жолаб з мякінаю, зялёны ніколі не чышчаны самавар з пагнутым бокам і без ручкі,
глёк з дзёгцем, пляшкі з карасінам, рэшата ў муцэ, атопак з канцом аборыны, а наліта, не сцёрта. Прусы абгрызлі на сцяне газеціну, прылепленую мякішам, вылезлі і шаволяць вусамі, бегаюць. Як гэта ўсё далёка ад таго, ад той культурнасці, якую бачыў я ў сялянскіх хатах ва ўсходняй Прусіі. І як кожны вечар і цяпер мама дастае гаршкі з печы, а тата ўнёс сабе вады у карцы з сянец і, набраўшы у рот, лье з рота на рукі, мые перад вячэраю. Нявестка корміць на запечку малога, схіліўшыся абвіслымі голымі грудзьмі, а большыя дзеці скрыпаюць на печы, усадзіўшы лучынінку ў шчэлку ў бэльцы. Забава, я некалі так забаўляўся. «Выганьце ж Буяна вон!» – кажа мама, калі тата садзіцца за стол. А Буян круціўся ля стала, а цяпер хаваецца пад стол. «Пашэў вэн!» – вякнула з-за печка нявестка. «Хлебам яго паманіце!» – параіў я на злосць. «Во, яшчэ хлеба яму даваць!» – лагодна пярэчыць мама. Хапае чапялу, падсунула яе пад стол і забарабаніла Буяну пад мордаю. А той там сядзіць і вухам не вядзе. «Пусцітка, ты! Во я яму!» – борздзенька выхапіў тата чапялу з яе рук і грозна закрычаў. «Пашэў вэн! Каб ты здох! Во я табе!» Буян яўкнуў ад чапялы, як даў яму тата па баку, з сабачым упудам праскочыў панад лаўкаю да зачыненых дзвярэй і аж запішчаў, паглядаючы на клямку і назад. Тады тата трошачку прыадчыняе дзверы і так грукае па яго задку чапялою, што бедны Буян равее і кумельгам коціцца на двор. «Ты заб'еш яго так?» – кажа мама на татаву злосць. «А глядзець на яго спатворылі сабаку, а цяпер шкадуеце!» Дрыжача адказвае тата і стараецца супакоіцца, бо аж трасуцца ў яго рукі. Селі вячэраць. Усе ядзім з аднае міскі драўлянымі лыжкамі. Тата, укусіўшы хлеба, збірае кусанікам і крошачкі на стале, прыціскае кусанік да стальніцы і падстаўляе пад лыжку, каб не капала на стол. Дзяцём далёка даставаць, дык яны дужа разліваюць, а льюць сабе на грудзі, абліваюцца. А брыдка глядзець, як у дзяўчынкі паўзуць саплі, а яна скрозь увесь час чмыхае носам і наводмах сморгае пад ім рукавом кашулёнкі. Яна пялёскаецца ў місцы, выбірае з капусты лепшы грыб, выцягнула адзін, пакаштавала яго на зубах, пашчупала пальцамі і плёхнула назад у міску. «Трах!» – стукнула ёй матка лыжкаю ў лоб. «Ты ж еш, калі выцягнула, паскуда!» Дзяўчынка захлебнулася, завыла і паціснулася пад стол. «Ніяк без гвалту не абойдзецца», – кажу скрозь зубы і зараз пашкадаваў, што сказаў, бо яна пасля гэтага загаласіла яшчэ дужэй. Тады нявестка ўзлавалася, што дачка не сціхае, выйшла з застолля, кінула дзяцёнка ў люльку так, што і той заплакаў, схапіла атопак з аборынаю, выцягнула яе з-пад лаўкі за ручку і больна секанула канцом аборыны. І ўзняўся звычайны для кожнага абедання і вячэрання плач і крык. «Сціхнеш ты ці не?» – крычыць нявестка. Румзае малая і ніяк не сціхае. Тады матка бярэцца зноў біць яе. «Ну дос ужо, дос!» – ратуе нарэшце ўнучку баба, калі бачыць, што кары ўжо досыць. «Хадзі ж ты ка мне, моя ж ты любенькая, хадзі ж ты ка мне, моя худенькая Румзачка, ну не плач же, не плач, а то матка зноў будзе біць. Ну цыц! Не бярыць яе! На боскую міласць! Гэтак чыста паспатворым дзяцей!» З блізкімі слязьмі крычыць нявестка. «А ўжо ж! Я вінавата! Я паспатворыла!» І ў голасе мамы досыць прыкрасці. Так пачынаецца сварка. Калі ішоў на вайну, хай бы з сабою браў
як мне тутачка, ні разачку, спакою няма. І нявестка заплакала. Спачатку ўсё ў хаце прыціхла, толькі яна плакала. Але яна потым скляла дзяцей, каб ужо хоць пагібель на іх ад мае галавы. «Сыц!» — узвышае тады голас тата. «Што ты дзяцей клянеш? Яны чым вінаваты? А праваліся ён і паёк разам з імі, як за яго мяне грызуць, а грызуць». На дзяцей выдаюць адказны паёк па рублю, 2 і 3 ў месяц, але грошы нявестка не аддае ў гаспадарку, і ў гэтым хаваецца прычына сварак. «Хто цябе грызець? І за што? Ці мы сабакі якія, га?» Нічога не адказвае нявестка. На татавы словы, каб сваімі моўчкамі яшчэ болей усім дапячы, узяла дзіцёнка, захліпала слязней і палезла на запечак, не еўшы крупені. Так і заўсёды разважаю я, сёрбаючы пракіслую ўжо крупеню з бобам. Дзе ж тут скажаш, каб прыбіралі ў хаце? Я не буду жыць у даму, я паеду служыць у горад. Неспадзявана для сябе нават самога кажу я, не падымаючы вачэй, ціха і цвёрда. «А ча табе ехаць? Ай, заскучаў па гарадской жысці?» — адгукаецца тата, вінаватым, але наўмысле спакойным голасам, як бы нічога асаблівага не было. «Ну, ча табе ехаць? Месяцу яшчэ з намі не пабыў, не адпачыў пасля раны. Што ж, перагародку рабіў хаце, як казаў, а хто без цябе зробіць? Мы так, як тыя свінні, увесь век у балоце жыць будзем, а ты ж свету пабачыў, табе чысцей хочацца». З гары яна, само сабою, выскачыла з вялікаю злосцю. «І праўда, жывём па-свінячаму, да нас запрасіць нікога не можна, бо сорамна за нашы парадкі». «Хваліць Бога! Дагэтуль людзі не абыходзілі, а жывём па дастатках», — пакрыўдзіўся і тата. Памаўчаўшы і голасна сёрбаючы крупеню з самага ўжо дна, ён дадае: «Мы, сынок, не паны і не жыды, каб кожнаму пад нос талерачку падстаўляць. Мы з аднае міскі дастанем, абы даваў Бог, што даставаць. А на хваробу мы гадуем 2 кароў, калі абедзве ялаўкі, як падлы, крычу я мімаволі, дзяцём малака няма. А для пагною, сынок, з наўмыснаю пакораю цвёрдасцю адказвае тата, а што ялаўкі? Бык летась трапіўся, маладзенькі зусім». Потым моляцца на ноч Богу і кладуцца спаць. Тата з размахам ксціцца і кланяецца, і шэпча то дужэй, то цішэй. Мама горача, дробненька мармоча, але ўсё бегаючы, бо і памаліцца не мае часу. Яна прыпыняецца толькі, каб пераксціцца, а то сцірае з лаўкі, прыстаўляе к ёй зэдлік, як мурашка, валачэ сяннік рабіць мне пасцелю. Нявестка, супакоеная той парою, ксціць на палу дзяцей, згарнуўшы дробную ручку ў сваю руку. «Забарані, божухна, тату на вайне! Забарані, божухна, татку на вайне!» паўторвае хлопчык і пытаецца. «А ці далёка мамацка вайна?» «Маліся, а не пытайся, усё табе ведаць, малому. Прасі во Бога, каб нашы кароўкі малочныя былі». А моя мама пытаецца ў мяне здалёк і далікатна: «Мусіць, ты і учора, не маліўшыся, лёг.
надта ж неспакойна спаў, мармытаў, зюкаў, стагнаў. Мне ж не хочацца нават гаварыць. Яны мяне з такою радасцю чакалі, а не прынёс я ім весялосці ў хату. Так мала смеху ў нашай хаце, і я ў тым нямала вінават. Няхай сабе. Моўчкі ўспамінаю свой учарашні сон. Мне так ясна, так выразна снілася учора, што я на пазіцыі, што немцы наступаюць, шрапнелі рвуцца пад нашаю хатаю, тут, у нашай вёсцы, і я прытуліўся да надворнай сценкі, ля якой сплю і чую, як шрапнель над комінам трах. Кулі па страсе па вуліцы пук-пук-пук, і ля саменькай спіны, і ва ў спіну. Аж горача, горача. Хачу уцякаць. Нага мёртвая, не скрануць. Ніяк не магу ісці. І думаю, як мне жыць такому, з такою нагою. Нехта барабаніць у акно. «Адчыніце!» «Аво!» — узнімае галаву тата. «Хто там?» — падыходзіць да акна. «Я! Ці ж не пазналі? Ці не Сцяпанька?» — спрасонку крычыць мама. «Ну што ты-то?» — родненька і ласкава адгукаецца нявестка. І ва ўсіх няпэўна радасная, сумна-трывожная надзея, нават у мяне. Ці не Сцяпанька, старэйшы брат, нейкім дзівам трапіў з вайны ў двору, аж халадзее пад сэрцам. Ды не, голас сватаў, нявешчанага дзядзькі. Тата адчыняе і варочаецца з ім разам, мама паліць святло. «У воласці быў, мімаездам завярнуў. Нейкая папера на табе, сваток?» Падае мне з-за пазухі пакет. Я ўжо мімаволі баюся усякіх паперын. Неспакойна рву пакет, лаўлю вачмі літары. «Ну, што там? Ну, што ж нічога не кажаш?» «Гэта ад воінскага начальніка», адказваю няроўным голасам. «Дзеля нечага гукаюць на тую сераду. Можа, па білет?» Усяе праўды не кажу ім адразу. Там напісана, што выйшаў новы закон, і ўсе безбілетнікі павінны з'явіцца на доктарскі перагляд. Возьмуць ізноў, пячэ мне пад сэрцам. «А лістоў, дзядзька, няма?» — нібы зусім роўным і спакойным голасам пытаецца нявестка і раптам хліпае, не стрымаўшыся. «Не, пытаўся, няма», — вінавата адказвае сваёй асірацелай пляменніцы сват і хлопае вачыма. «Не дзіва, цяпер жа так прападаюць лісты ў дарозе», — стараецца дадаць ён весялей і рупіцца хутчэй дамоў. «Нешта не піша наш Стахван», — уздыхае тата, а мама не кажа ні слова. Маўчыць мама.
і сват пайшоў, і лямпу даўно зноў патушылі, і ўсе заснулі, спяць. А я не магу заснуць. Колькі разоў брахалі сабакі за садам ля гумна, і па дварах пяялі пеўні, цурбоніла падполз пад малога Васілька, пляменніка майго. Думаў я, што будуць яго беднага заўтра біць за тую бяду. І думаў аб сваім жыцці. Уздумаў, як сам быў малы, і часта здавалася тады, што дужа мне цяжка на гэтым свеце, а не ведаў, што тое гора дзяцінае будзе шчасцем здавацца цяпер. Заб'юць цяпер, і к ліху новае жыццё. Ну і чорт яго бяры, такое жыццё не шкода. Але нейкі ком падкаціўся, і заныла ўсё. І так пераходамі думалася то лепшае, то горшае, а ўсё наогул нядобра, прыкра, цяжка.